Хутчэй далучайцеся, будзем разам нашу сумную Янку весяліць. А вось і не будзеце. Ну, Яначка. Буслік, ну вось з-за чаго мне весяліцца, калі ўсе планы сапсаваліся? Падумаеш, падумаеш, адзін вечар са сваёй сяброўкай не пагуляла. Падумаеш? Яночка, ну я ўжо ж папрасіў прабачэння. І што з таго? Магу яшчэ раз, калі хочаш. Не хачу. Лепш ключ шукай, што згубіў, каб і заўтра ўвесь дзень у пакоі не праседзець. Ты шукаў ужо. А яшчэ лепш успомні, куды ты яго паклаў. Дык успамінаў, не ўспамінаецца. Эх, Буслік, Буслік, давядзецца табе дапамагчы. Вось так бы адразу. Лічыш? Ага. А можа, той, хто згубіў, той і шукаць павінен? Ну, Янка, ну хопіць ужо. Я, між іншым, таксама пацярпеў. Няўжо? Так, мяне ж сябар у госці чакаў. Чакаў, чакаў, ды не дачакаўся. Як бачыш. Так, з чаго ж пачаць пошук? Можа, з вось гэтых кардонак і скрыначак? Я ў іх сёння ўсё паскладваў. О, а чаму бы і не? Зазіраем у першую. Так. Апа! А вось і ключык. Ён? Так. На жаль, не. Адкладвай ключык. Ага. Пераходзім да наступнай скрыначкі. Менавіта. І ён? Зноў не. Шукаем далей. Ага. Так. О! Так. Ой, фух, вось гэта я наскакалася туды-сюды, туды-сюды. Дзякуй, Яночка, за дапамогу. Аднак усё дарэмна. Няма тут майго ключыка. Упэўнены? Мгм. Ну, паглядзі, паглядзі уважней. Ты што глядзець, калі мой ключык быў з бірулькай? Падумаеш, з бірулькай ці без, які-небудзь падыдзе. Лічыш? Упэўнена, таму дапамагай хутчэй і на выпрабаванне. Вось і я! Добры вечар у хату! І табе прывітанне, няня Палінка. Толькі ж навошта так крычаць? Спалохала, прабачце, я зараз выпраўлюся і дапамагу вам усе ключыкі сабраць. Дзякуй! Толькі адкажыце мне, калі ласка, навошта вам іх столькі? Ды каб падабраць падыходны да нашага замка. Сябры мае, мушу вас расчараваць, будзеце дарэмна старацца. Як гэта дарэмна? А вось так, бо да кожнага замка падыходзіць свой асобны ключык. Трэба ж? А чаму? Ага, яны ж амаль усе падобныя. Ага. Гэта толькі на першы погляд. А калі прыгледзецца уважліва, адразу відаць, што ва ўсіх ключыкаў розныя зубчыкі. І праўда, а навошта? О, як гэта навошта? Каб толькі гаспадар ключа мог да сябе трапіць у дом. Гэты сакрэт яшчэ старажытныя егіпцяне прыдумалі. О, зразумела. Сядзець нам заўтра зноў у пакойчыку. Ой-ой. А чаму гэта? А таму, што той самы асобны ключык я дзесьці згубіў. Буслічак, ты не вінаваты. Гэта я з раніцы, не прачнуўшыся, прыхапіла з сабою два. Ой, ключык! Трэба ж, а мы так доўга яго шукалі. Ой, ну прабачце, калі ласка, не крыўдуйце на мяне. Не будзем! Галоўнае, што ён знайшоўся. Вось і трымай яго цяпер заўсёды пры сабе. Ага. Гэты можна, а вось старажытныя не атрымалася б. Гэта яшчэ чаму? З-за памеру. Першыя ключы былі падобныя на вялізную зубную шчотку, у якой замест шчацінак былі палачкі. Трэба ж, уяўляю, колькі мог важыць такі жалезны ключ. Дарэчы, Янушка, першыя ключы былі драўлянымі. Аднак і гэта не рабіла іх вельмі лёгкімі. Пачакайце, пачакайце, але ж такія ключы вельмі нязручна. Так, буслічак, і нязручна, і не трывала. Таму з цягам часу ключы пачалі рабіць з металу, і іх значна меншыя па памеры. Вось і правільна. Паклаў такі ключык у кішэню і бяжы, куды пажадаеш. Галоўнае толькі не згубіць. І гэта так, сябры мае. А калі раптам вы не знайшлі свой ключык, не хвалюйцеся. Проста неадкладна скажыце пра гэта сваім бацькам. І яны адразу ж падкажуць, што рабіць далей. Правільна. Няня Палінка, спадзяемся, мы з Буслікам будзем уважлівымі. Так. І табе не давядзецца за нас непакоіцца. І я спадзяюся. А калі мы ва ўсім разабраліся, давайте глядзець мультфільм. Гледачы ўжо зачакаліся. Ой, згодна я. Глядзім. Ой, дзякуй табе, няня Палінка, і за цікавы мульцік. І за цікавую размову. Звяртайцеся. А зараз, мае даражэнькі, час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да сну. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. Бывайце, мае маленькія. Теплый день отплывает за облоки. Синий тень, сонный тень отползает в кут далекий. Взбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки сплюшки, гули все, сказки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай.